Ініцыятарам выставы конкурса выступіў брэсцкі абласны краязнаўчы музей. З 2 мая па 25 чэрвеня музей прымаў работы ўсіх жадаючых – дзяцей і дарослых, прафесійных мастакоў і аматараў. Абавязковая умова, каб карціна была напісана з любоўю. 55 работ разных возрастов, в разных техниках, с разным материалом. И все они отражают наш город, его историю, его красоту, его душевность. Асобы светскія і духоўныя, пабудовы сучасныя і традыцыйныя. Атмасфера горада працятая духам тысячагоддзя. Берасцейскі ліхтаршчык і Афанасій Брэскі. Гераічная крэпасць, стары аўтавакзал ЦУМ. Вуліца Савецкая, вытанчана рамантычная і па-сонечнаму жыццярадасная. Дынама Брэст і БГК імя Мяшкова. Старадаўнія брастаўчанкі ў вяночках і нават талерка з іншапланецянамі. Кожны маляваў Брэст таким, яким ён ёсць у сэрцы, у памяти альбо у марах. Меня вдохновил фонарщик, потому что действительно очень похож, очень красивый. Это тоже как достопримечательность нашего любимого города. Эта картина изображает одно из знаковых мест. К сожалению, это место уже на сегодняшний день история для нашего города. Когда я увидела, просто любовь с первого взгляда. Краски, атмосфера и вот все то, что там изображено. Усе працы на выставе ананімныя, падпісаныя толькі нумарамі. Бо гэта не проста выстава, гэта конкурс, дзе карціна прафесійнага мастака і дзіцячы малюнак маюць аднолькавыя шансы на перамогу. Глядя на профессионального мастера, тут сразу видно, что он не искушен в данной тематике, и вот для него это не первая работа, и все продумано, достаточно профессионально лежит, все здорово, конечно же. А детские работы тем они интересны, что они честны, с одной стороны, непосредственные, ну и, как заявлено было на самом открытии, от сердца писаны. Абяруць пераможцу конкурса з дапамогай брастаўчан і гасцей горада. Каб узяць удзел у галасаванні, неабходна наведаць выставу ў мастацкім музеі. Працягнецца галасаванне да 25 жніўня. Вераніка Якавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».